Лукашенко страціў дар мовы ў Кыргызстане. Як прывіталі там яго і як Владимира Путина. Візітам у Бішкек на саміт АДКБ пачалося ягонае вялікае міжнароднае турнэ па дзяржавах глобальнага поўдня, якія мэты ён ставіць перад сабой. Чаму ён рызыкануў і паляцеў у дзяржаву, з якой можна і не вярнуцца? Адказы ў праграме «Пра свет» з вами Сергей Пеляса і Зміцер Міцкевич. Прытанне, Зміцер. Зміцер, пачнем ад пачатку храналагічна, так? Вельмі цікава выглядаў прылёт Лукашэнкі ў Бішкек на саміт АДКБ і прылёт Пуціна. Яны адрозніваліся. Паглядзім, пакажам нашым гледачам гэтыя два выхады з самалёта, прывітанні, і потым гэта абмеркуем. Ну, натуральна, што Пуцін гэта госць нумар адзін. Яго ў Кыргызстане вітаюць па поўнай праграме. Там дзяўчыны танчаць, нейкія сярэднявечныя кавалерысты там стаяць, так? Всё, што ў Кыргызстане ёсць, яны там всё паказалі яму. Лукашэнку вітаюць значна больш сціпла. І ў медыях Кыргызстану менш інфармацыі пра ўдзел Лукашэнкі і ягоны візіт, так? На твою думку, вось з чым гэта звязана? Вось такія адрозненні, што іх не прымаюць па адным нейкім стандарце. А тут на самой справе гэта таксама вот гэтая азіятчына, як яна ёсць, што той, у каго больш сілы, каго мы больш паважаем, таму мы больш такіх знакаў аказваем. То бок не тое, што ўсіх гасцей сустракаюць аднолькава па статусе, таму што статус-то фармальна дыпламатычна ва ўсіх аднолькавы, як бы там ні было. І таму ўсё ж такі можна было б гэта нейкім чынам арганізаваць так, каб ніхто сябе не адчуваў вот так, як Лукашенко падобна на гэтым візіце. Але тут яскрава падкрэслена, то што вось у нас ёсць персона нумар адзін, у нас ёсць партнёр нумар адзін сярод всіх гэтых астатніх, ну і адпаведна для яго ўсё гэта робіцца. Ну і збольшага само гэтае АДКБ гэта ўсё-такі шоу для Пуціна. Таму што гэта хутчэй гісторыя пра яго. І мы ведаем всю нават гэтую гісторыю АДКБ, гэта ўсё ж такі набор дзяржаваў, у якіх двухбаковыя стасункі з Расіяй. Гэта набор саюзнікаў Расіі, якія паміж сабой нічога агульнага збольшага і не маюць. І часам нават яшчэ і маюць супярэчнасці, як тыя ж самыя сярэднеазіяцкія дзяржавы. Так, мы ведаем, што паміж сярэднеазіяцкімі дзяржавамі, Кыргызстанам, Таджикістанам, Узбекістанам там не ўсё спакойна і здараюцца там абвастрэнні канфліктаў. Ну вось глядзі, пойдзем далей. На аэрадроме ў Бішкеку гэта выглядала так, што Пуцін важнейшы. Так? Ну, гэта так сапраўды і ёсць. Але калі ўжо прыехалі ў Бішкек на сам саміт, я так разумею, што в новы палац прэзідэнцкі, там гэта выглядала даволі справядліва, раўнапраўна. Для кожнай з дзяржавы падрыхтавалі юрту, і дзе зрабілі такую выставу рамёстваў, нейкага рукадзелля кыргызскага, прысвечанага гэтым дзяржавам, у тым ліку Беларусі. І там, калі Лукашенко падышоў да беларускай юрты, здарыўся дзіўны інцыдэнт. Лукашенко як бы страціў дар мовы, не адказаў нічога на прывітанне. І вось зараз паглядзім, чаму гэта здарылася, і абмеркуем. Давайте паглядзім. Юрта предназначена для Республики Беларусь. Добрый день, уважаемый президент. Уважаемый Александр Григорьевич, сердечно запрашаем в юрту, присвященную Беларуси. Уважаемый Александр Григорьевич, здесь в центре на самом почетном месте панно, изготовленное из войлока с применением традиционных белорусских орнаментов. Ромб означает благополучие, плодородие. Наши мастера по изготовлению музыкальных инструментов дублбас и СВЗ изготавливают данные музыкальные инструменты. Позвольте продемонстрировать, как они звучат. Зміцер, ну ось Лукашенко, який любить розныя такія сцэнкі ў Беларусі, інтэракцыі розныя, так? Ці ён там паспрабуе нейкі суп з трактарыстамі, камбайнёрамі, ці ён нават можа каўтнуць алею, так, рапсавага, паспрабаваць на смак. Ён паўсюль заходзіць, всё мацае, всё правяряе. І што цікава, Пуцін, калі заходзіў у падобную юрту расейскую, яму там запрапанавалі заіграць на нейкім традыцыйным музычным інструменце, ён взяў і сыграў нейкую кароткую мелодыю, як умеў, да?
Лукашенко гэтага не зрабіў. Ён в юрту не зайшоў і на прывітанне на беларускай мове не адказаў. Чаму так здарылася, на твою думку? Ну, по-перше, я думаю, Лукашенко мог попросту не зразуметь, что ему сказали. Ну, всялякое бывает, потому что он настроены там на то, что з ім тут все по-расейску размаўляюць, а тут раптоўна ему по-беларуску сказали, и для его, як для человека, для якога все беларускае з'яўляецца варожым, то ён попросту перастроіцца не паспеў. Гэта можа гэтым тлумачыцца. Ну, але вот таксама я думаю, то, что ён можа і баяцца ў тым ліку, а што там, ну, его карацей чапаць яшчэ гэта, хто яго ведае. Мы ведаем то, што ён параноік. Тут ён не кантралюе все, як ён кантралюе в Беларусі. І таму, адпаведна, для яго вот таксама, можа быць, гэтыя такія рамкі ёсць. Ну, канешне, складана зараз сказаць дакладна, але мы проста ведаем з яго папярэдняга досведу, як ён сябе паводзіў. Таму тут вось гэтая стрыманасць адчуваецца. Ну і ўвогуле гэта выглядала неяк так, можна сказаць, крынжова, да? Ну, нават не адказаць на прывітанне на сваёй роднай мове, і зразумела, вось все жарты робяць, ну і нават мы з табой зараз тут гэта абмяркоўваем. Крынжова гэта яшчэ мякка сказано. Я б сказаў, што гэта была непавага да гаспадароў. Нават Путін, галоўны цар, который туды прыехаў, ён скарыстаўся запрашэння, зайшоў у гэты намёт, взяў гэты музычны інструмент і штосьці там сыграў. Ён уважыў, як бы, он паказаў пашану, што яны прысвяцілі свой час, там, працу, зрабілі гэты музычны інструмент і нейкія іншыя там гаджеты, да? А можа быць яшчэ адна рэч? Так. А можа быць, яму проста цяжка. Хадзіць трэба. То бок это ж таксама будзе бачна, трэба хадзіць, трэба штосьці рабіць. Яму папросту ўжо не хочацца. Я думаю, Дмітрий, што ён, па-першае, ён быў трошкі в шоку, таму што для кіргізаў гэта нармалёва, што ёсць свая мова, ёсць нейкія традыцыі, і адначасова Кіргізстан паважае расійскую мову. Дарэчы, расійскія прапагандысцкія медыі гэта падкрэслівалі, што вот Владимир Путин наведвае Кіргізстан, это дзяржава, саюзнік, яна паважае рускую мову. Так? А тут Лукашенко, побач з якім стаіць Путін, ён мог проста спужацца Пуціна, ягонай рэакцыі. Да яго звяртаюцца па-беларуску. Лукашенко адказаў па-беларуску. Ці не палічыць гэта Путін, напрыклад, нейкай праявай нацыяналізма? Хаця з іншага боку мы ведаем, што калі прыязджаюць в Беларусь нейкія высокапастаўленыя чыноўнікі, кіраўнікі дзяржаваў, то беларуская рота ганоровай варты, яна таксама вітае, ну, прынамсі, я некалькі запісаў чуў, яны вітаюць іх па-беларуску. Але мне падаецца, ён мог проста спужацца вось гэтай рэакцыі путінскай, так? Але чаму не зайшоў в намёт? Ну, по-мойму, ён гэта праявіў непавагу да гаспадароў. Так? Абсолютно. Тут гэта непавага дакладна. Гэта мы прааналізавалі як бы такую, скажем так, візуальную частку, сімвалічную частку гэтага візіту. Так? Падчас гэтага візіту, падчас выступу на паседжанні на саміце арганізацыі па бяспецы на саміце ДКБ Лукашенко зрабіў досыць цікавую такую супярэчлівую заяву, якую прапаную паслухаць, і пасля гэтага мы і абмяркуем. Обстановка похожа как на осажденную крепость, в которой сегодня живет Беларусь. Совокупные расходы стран НАТО на оборону в текущем 2025 году составят порядка 1 триллиона 600 миллиардов долларов США. НАТО. Растут военные амбиции Германии, которая намерена серьезно увеличить военные расходы. Польша в будущем 2026 году выделит на оборону почти 55 миллиардов долларов США, около 5% ВВП, и станет лидером НАТО по этому показателю. Численность вооруженных сил Польши уже превысила 200 тысяч человек. По темпам роста не сильно отстают от Варшавы, по темпам роста страны Балтии. Все вышеперечисленное в совокупности с агрессивной риторикой свидетельствует о том, что западные политики целенаправленно готовятся к войне. Не мы, Владимир Владимирович, готовимся к войне, а по всем фактам они. Дмитрий, бачиш, я нават не змог расшифраваць скарот АДКБ, так, Арганізацыя дамовы па калектыўнай бяспецы. Вось гэта рыторыка Лукашэнкі, она класічная, так? Обложенная крепость, там усходні бастыён России, союзной державы, пакуль Россия там вырашае кризис в Украине, мы обороняем там рубеж заходний, так, от злога НАТО, а в НАТО не спять. Польша 200 тысяч войска, 5 отсотков,
ВУП на оборону, Балты, хотя и невеликие прибалтийские державы, так само доганяют Польшу, так? А мы обороняем. И на конце, як бы, розинка, ті вишенька на этом торте. Мы ж с вами, Владимир Владимирович, это ж не мы рихтуемся до войны. Слухай, это уже такий цинизм, такая хлусня. Это Россия почала агрессию. Спочатку Грузия, потім Крым, Донбасс, открытая агрессия супротив України. І тільки у отказ на агресію Росії НАТО почало узброюватися. НАТО не нападало на Білорусь, на Україну, на Росію. Так? Ось на що разлік, ось, на якую публіку гэтай заявы Лукашэнкі? Гэта толькі пад Пуціна ці не? В першую чаргу тут варта сказаць, што гэта в першую чаргу вот менавіта на гэтым паседжанні гэта пад Пуціна, таму што гэта 100% паўтарэнне наратыву расійскай прапаганды. Расейцы зараз рыхтуюцца да вайны супраць НАТО. І у іх прапагандзе зараз гэта галоўны наратыў. Мы хочам міра, на нас нападзе НАТО. Вось яны так заяўляюць, што нас будуць атакаваць нацысты, прытым яны так адкрыта кажуць. Нацысты в Германії прыйшлі да ўлады, яны Фрыдрыха Мерца лічаць нацыстам, адкрыта пра гэта заяўляюць. І сёння в Гомелі, куды прыехаў Медзінскі, там нават паклалі фігурку Мерца пад словам «Адольф». То бок на гэтым, вот, калі там гэты помнік Ракасоўскаму адкрывалі. То бок яны наўпростава адмыслова праводзяць гэтыя паралелі. То бок у іх, в іх парадыгме НАТО рэальна збіраецца на іх нападаць. Але тут вот што важна, што гэта шоу вот з вуснаў Лукашэнкі менавіта в гэтым асяроддзі выглядае абсалютна недарэчна. Таму што в АДКБ сапраўды ёсць іншыя праблемы, якія не прыдуманыя, нібыта НАТО на нас нападзе, а якія абсалютна канкрэтныя. Так, ты маеш на увазі для тых дзяржаваў Цэнтральнай Азіі. Конечно. Віктор, у нас яшчэ в гэтай часы застаецца трошачкі часу, і одно відэо у нас яшчэ цікавае ёсць. Як выглядалі размовы Лукашэнкі, Пуціна, Хрэніна, Шойгу в кулуарах. Давайте паглядзім, вось, включым гэта відэо, мы зараз яго меркуем. Вось глядзіце, да, цікава. Хрэнін, міністр абароны Беларусі, падыходзіць да Пуціна. Лукашенко в той час размовляє з Шойгу. Побач стоїть Вольфович. Там ще на пізнішому кадрі ми бачимо Колю. Коля в оголі, так би мовити, не при справі, не при ділах. Не розуміє, що він там робить. Ось глядіть, Коля. Що робить Коля? Куди він глядить в оголі? Він мог би поусміхатися, підтримати ніяк розмову, хоча б... Ну, гэта мем нейкі, да? Типа, дзе і хто гэтыя людзі? Эйсман підійшла до прес-секретаря Путіна. Вот, да, Эйсман падышла до Про що вони говорять, на твою думку? Про що Хренін з Путіним може розмовляти? Я думаю, то, что Хренін з Путіним, ну, там же беларусаў побач стаял, яны падобна перакідваліся нейкімі пытаннямі, можа быць, про оборону, ну, дакладней кажучы, про агрэсію. Ну, што у вас там НАТО? Займаюцца. Як у вас там? Ну, увогуле, тому што яны ж разам плануюць гэтыя гібридныя атакі супраць, в тым ліку, супраць краінаў НАТО. Хаця не заўжды плануюць разам, як мы таксама даведаліся з дронавай атакай, да, з гэтай гісторыяй. Так што, відавочна, у Хрэніна ёсць шмат пытанняў да расійскага боку. Але тут цікава, што і тая ж самая Эйсманту свайго настаўніка у Пескова, якога яна спрабуе капіраваць, і з тым тэлеграм-каналам, і з тымі цытатамі, і ўвогуле з манерай паводзінаў, гэта забаўна выглядае. Ну вот зараз вырашыла, напэўна, таксама пракансультавацца. Да, ну, падсумоўваючы гэтую частку, так, мы бачым, што Александр Лукашенко меў сваіх 5 хвілінаў на гэтым саміце АДКБ, і ён падкрэсліваў сваю магчымую ролю пляцоўкі, так, па перамовах, взяў з сабой Мікалая, малодшага сына, зноў чарговы раз, што апошнім часам не вельмі часта здараецца. Падавалася пасля такі саміт, ну навошта Колю браць? Я разумею, куды-нибудь в Эміраты, так, на экскурсію, ці там в М'янму нават, так? Мантаў паесці там, ну... Ну так, так. Мы зараз паглядзім яшчэ, мы абмеркавалі некаторыя цікавыя нюансы, але паглядзім яшчэ сюжэт, які падсумоўвае вось гэты візіт у Кыргызстан, потым працягнем нашу размову, і між іншага пагаворым пра тое, куды і навошта Лукашенко паляцеў пасля Кыргызстана. Лукашенко вяртаецца ў вялікую палітыку, 5 гадоў ізаляцыі і раптам насычанае турнэ. Сустрэчы, саміты. У Бішкеку дыктатар стаіць на чырвонай дарожцы, слухае песні пра партызанаў, а праз некалькі дзён рыхтуецца да паездак у Азію, Афрыку і на Блізкі ўсход. Ці сапраўды гэта новы этап для Лукашэнкі, роля пасланца Пуціна і канал да ЗША, ці проста спроба паказаць, што ён яшчэ ў гульні. Адказы ў нашым матэрыяле.
Каравай, ружы, чырвоная дорожка, звычайная серада на саміце АДКБ. Асабіста ў адрозненне ад Пуціна Лукашэнку прэзідэнт Кыргызстану не сустракаў, а тут увогуле стаіць самотны, слухае песню пра партызанаў. Па дзвюх галоўных кыргызстанскіх тэлеканалах асобна Лукашэнку не ўдзялілі ані хвіліны. Усе стужкі, вядома, апрача выступаў прэзідэнта Жапарова, гэта візіт Пуціна. У тэлекамеру ТРК беларускі дыктатар трапіў за кампанію з крамлёўскім. Першую камузэ сыграў Путін. Лукашэнку запрасілі ў юрту. Сердечно запрошаем у юрту, присвяченную Беларуси. Не рызыкнуў. Права першага слова ўласніку пляцоўкі Садыру Жапарову, ды, вядома, Пуціну. Серада хоць і азнаямленчы дзень, бо сам саміт пачаўся толькі ў чацвер, месца для галоўнай сустрэчы знайшлося. Дыялогу Пуціна з Лукашэнкам на тэлекамеры выдзелілі толькі 4,5 хвіліны. Во-первых, спасибо, что нашли время выполнить обещание. Мы договорились заранее с вами, что в это время встретимся. Акурат у гэтым выпадку наўрад ці Лукашенко сам сапраўды прасіў пра гэтую сустрэчу. Як пазней скажа Пуцін, толькі 3 дні да гэтага з мінскім дыктатарам яны размаўлялі па тэлефоне. Больш падобна на разыграную ўжо двойчы ў гэтым месяцы карту Крамля, калі Пуцін нібы вымушана каментаваў бягучыя падзеі на мерапрыемствах гэтаму не прысвечаных. Гэтакі гэтым разам у дзень, калі з'явіўся зліў размову спецпрадстаўніка Трампа Сціва Віткафа з памочнікам Пуціна Ушаковым па мірным плане, калі гэта нават пракаментаваў асабіста Трамп, Путин зайшоў з іншага боку. Я знаю, что вы всегда в курсе, вас всегда это тоже беспокоит. И вы тоже один из тех людей, которые стремится к тому, чтобы этот конфликт был закончен. Мы помним о вашем вкладе в урегулирование этого конфликта. То, что мы сейчас видим, когда сам Путин не хочет об этом говорить, в силу разных причин, скорее личных. Он привык, он как бы чекист, он всегда привык действовать из-за спины, из-за угла, да, чтобы кто-то другой говорил, чужими руками сделать. Он это любит. И Лукашенко, в общем, как верный такой его пехотинец, опять-таки выражаясь словами Рамзана Кадырова, он готов это озвучить. Лукашенко ж тем самым набивая себе политичные баллы. А что касается Украины, нас часто упрекают, вы знаете, мы ведем диалоги с западниками, с американцами. Когда они начинают про это говорить, я им задаю вопрос: вы что, не знали, что мы не просто родные люди, у нас юридически обоснованные действия, мы же союзники. Поэтому даже американцы, надо им отдать должное, никогда не поднимают этот вопрос. Никогда. Один раз отрубили, все, это за большими скобками, и никаких разговоров здесь быть не должно. За дужками, что цікава, літаральна прамая цытата намесніка міністра замежных справаў Украіны Сергея Кісліцы. Кажучы пра чулівыя тэрытарыяльныя пытанні для Украіны, наўрад ці гэта моцна пра штосьці кажа, але тое, што Лукашенко сочыць за тым, як развіваецца вайна Расіі супраць Украіны, дакладна, бо гэта вядома у ягоных інтарэсах. Если американцы себя будут, уже публично скажу, то, что я им сказал, аккуратно вести себя, будут понимать, что это непростой вопрос и требует непростых решений. Роля Лукашенко ў дачыненнях з США кароткая, некім чынам паўплываць на Путіна. Если у вас будет желание вернуться в Минск снова, это к месту будет, вы знаете, мы всегда готовы. Путін кажа, абмяркуем, і на гэтым відэа абрываецца. Паралельна разварочваецца і іншая гісторыя. У Кыргызстан разам з Лукашэнкам прыляцеў кіраўнік Мінабароны Беларусі Віктор Хрэнін. Падпісалі план узаемадзеяння на 2026 год. На наступны кастрычнік армія Кыргызстану будзе ў Беларусі ў межах чарговых вайсковых вучэнняў непарушальнае братэрства 2026. Гучыць нібы шараговая дамова ў межах звязу АДКБ, але на гэта таксама варта звярнуць увагу, лічыць палітолог Руслан Айсин. Путину важно оторвать Кыргызстан, прежде всего, от такого объединения, как Организация тюркских государств, ну, конкретно от тесного взаимодействия с Турцией, потому что в последнее время, ну, вот в последние годы, особенности после начала агрессии России в отношении Украины, Турция заключила
практически со всеми странами Центральной Азии так называемые стратегические договора о военно-политическом сотрудничестве. Бліжэйшым часам, лічыць палітолог, не варта выключаць візіты Лукашэнкі нават у гэтую дзяржаву. Узаемадзеянне з адміністрацыяй Трампа паволі вяртае Лукашэнку, магчыма, не ў вялікую палітыку, але да пэўных кантактаў. Он готов, видимо, совершить ряд важных визитов, я думаю, в том числе, чтобы доносить позицию Путина. Путина же на всех не хватает. Вот он в Бишкек прилетел, понятно, куда-то он боится летать, просто-напросто боится, потому что выдан ордер на его арест, учитывая, что он мнительный. А Лукашенко в этом смысле как бы абсолютно свободен. Ну, и я думаю, что ему даже спонсируют эти поездки. Пасля саміту АДКБ Лукашенко збіраецца ў вялікае турне ў паўднёва-ўсходнюю Азію, Бліжні ўсход ды Паўночную Афрыку. Дакладныя краіны і мэты візіту афіцыйна не называюцца. Тут варта адзначыць, што хоць за 5 гадоў ягонай палітычнай ізаляцыі ён, канешне, не раз пакідаў межы Беларусі, але настолькі шырокай геаграфіі разам ягоныя паездкі яшчэ не ўключалі. Зміцер, з'явіліся новыя цікавыя заявы Лукашэнкі, з якіх вынікае тое, што ён пакрыўджаны на Владзіміра Зеленскага, што Зеленскі нібыта адзіны, хто супраць таго, каб перамовы ішлі ў Менску. Мы іх яшчэ абмяркуем пасля наступнага сюжэту. Сябры, не пераключайцеся. А цяпер караценька абгаворым наступны план Лукашэнкі. Глобальнае турне, так? Дакладней, глобальны поўдзень. Афрыка, Блізкі ўсход, першая М'янма. М'янма, што за дзяржава? Некалькі год ідзе грамадзянская вайна. Больш 40 тысяч ахвяраў, 2 мільёны уцікачоў, так? Большасць тэрыторыі кантралююць паўстанцы. І толькі вялікія гарады і вакол іх кантралюе дзяржаўныя сілы. Самалёт Лукашэнкі вылетае з Бішкека, у горад Непійдо, гэта новая сталіца. Дарэчы, м'янмаўскі вайсковы рэжым, хунта, перанесла сталіцу з Янгуна, з-пад узбярэжжа, у глыбіню дзяржавы, бо пасля падзення рэжыму Хусейна яны баяліся, што амерыканцы знішчаць вайсковы рэжым М'янмы. Яны як бы забяспечыліся. Лукашенко туды леціць. На флайт-радары. Нема вылету з Бішкека, нема прылёта в М'янму, так? На твою думку, ці варта Лукашенку рызыкаваць? І вогуле, навошта ён так рызыкуе, лецячы в дзяржаву, в которой ідзе поўнамаштабная грамадзянская вайна? Ну, вот якраз мне здаецца, у гэтым і ёсць адказ в тваім жа пытанні, таму што вось гэтая паўнамаштабная грамадзянская вайна, тое, што яго цікавіць. Па-першае, ён цалкам падтрымлівае гэтую хунту. У яго самога в Беларусі практычна такая самая хунта, толькі што, ну, і вайскоўцы адпаведныя, гэтак званыя, да? І таму для яго гэта цалкам блізкі рэжым, то бок яму цалкам все там зразумела, што вот душаць волю простага народа. Браты па розуме, так званыя. Да, браты па розуму. Так вось, можна нават закінуць такую тэзу, што Лукашенко, разумеючы, што раптам, калі будзе падпісаная мірная дамова, заадно адразу сцеля сабе саломкі. Куды, каб не спыняць гэтае ВПК, куды яшчэ можна гнаць все гэта далей. І тут якраз такі намалёўваюцца менавіта такія перспектывы. Бо тое, што цікавіць яго ў М'янме, гэта в першую чаргу менавіта продаж узбраення. Добра, мусім тут коску паставіць. Ён раскачыгарыў махіну ВПК на патрэбы Расіі першую чаргу, але адначасова ён усе на паказ прадае як міратворац. І вось пра гэта будзе сюжэт, так? Лукашенко не агрэсар, а міратворац. Ён зноў прабуе вярнуцца ў цэнтр увагі. Пасля нечаканага вызвалення 31 украінца з беларускіх турмаў і гучных заяваў пра жэст добрай волі, ён прапануе правесці перамовы аб спыненні вайны ва ўкраіне ў Менску. Ці сапраўды гэта крок да міру, ці толькі спроба адбіліць імідж дыктатара і прадаць сябе як ідэальнага пасярэдніка. І галоўнае, ці паверыць яму свет? Сюжэт Віталя Бабіна. Доўгачаканае вяртанне дадому з турмаў Беларусі выйшаў 31 грамадзянін Украіны. Никакой, просто меня выпустили. Славка, меня повернули в Украину. Сярод тых, хто выйшаў на свабоду, была і 18-гадовая Марыя Місюк, якую затрымалі, калі ёй было 16. Абвінавацілі ў тэрарызме, а Лукашэнкаўскі суд прыгаварыў дзяўчыну на 13 гадоў турмы. Добрый день, Мария. Мы вас вітаем
Чекаємо вдома. На украінскай тэрыторыі вызваленых грамадзянаў Украіны сустракаў асабіста кіраўнік украінскай выведкі Кірыла Буданаў. А прэсавая сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсмонт паведаміла, што вызваленне адбылося паводле дамовы з амерыканскім бокам. В развитии достигнутых договоренностей между президентом США Дональдом Трампом и президентом Республики Беларусь Александром Лукашенко по просьбе украинской стороны в целях создания условий для урегулирования вооруженного конфликта в сопредельном государстве, руководствуясь принципами гуманизма и в качестве жеста доброй воли, президентом помилован 31 гражданин Украины, совершивший уголовное преступление на территории нашей страны. То бок рэверанс адразу ў два бакі: выканання просьбы Дональда Трампа і жэст добрай волі на адрас Кіева. Але перадусім Лукашенко хоча, каб наша паўднёвая суседка, якая раней так добра ставілася да яго, забыла яму 2022 год, мяркуе палітолог Пятро Алышчук. Я думаю, что он, ожидая возможные в каком-то обозримом будущем прекращения боевых действий, хотел бы, чтобы по факту этого прекращения ситуация вернулась к статус-кво хотя бы для него образца 2021 года. То есть вот чтобы сделать вид, что как бы ничего такого не было, никаких там вторжений не было и так далее. Адчуваючы, што на даляглядзе з'явілася імавернасць перамоў пра спыненне вайны ва ўкраіне, Лукашенко зноў хоча быць у цэнтры ўвагі. Настальгія па менскіх перамовах, але таксама ўпэўненасць, што і ён, і Пуцін неўзабаве пачнуць будаваць жыццё па-новаму. Прынамсі, такія чаканні прагучалі з вуснаў самаабвешчанага кіраўніка Беларусі падчас нядаўняй сустрэчы з губернатарам расійскай Ярослаўскай вобласці Михаилом Яураевым. Закончим эту тягомотину, я думаю, в ближайшее время в Украине и займемся своими внутренними делами, чтобы нашим людям жилось лучше, и чтобы они понимали, что лучше нашей земли нигде ничего нет. Калі у вас будзе жаданне вярнуцца ў Менск ізноў, мы заўсёды гатовыя, сказаў Лукашенко напярэдадні Владзіміру Пуціну падчас сустрэчы ў Бішкеку, ды зноў прапанаваў правесці мірныя перамовы ў сталіцы Беларусі. То есть он всячески показывает, сигнализирует Западу: смотрите, вот я договороспособный, да, если хотите решать какие-то вопросы, решайте через меня. Я там и с Путиным, если что, сконтактирую, я и с Путиным дружу, и с вами дружу, и вообще я идеальный посредник, пожалуйста, ко мне обращайтесь. То есть я думаю, что он таким образом это все пытается подать, продать. Але ніхто не забыты і нішто не забытае, таму ўсё адно Лукашенку давядзецца заплаціць за тое, што ён зрабіў. Гэтак некалькі тыдняў таму Владзімір Зеленскі адказаў дыктатару на заклік да украінцаў прыязджаць і жыць у нашай краіне. Александр Лукашенко яшчэ ў Кыргызстане на саміце ДКБ зрабіў шэраг цікавых заяваў, адказваючы на пытанні медыяў там. Між іншага, на пытанне пра ягоную ролю ў якасці пасярэдніка, вось што ён сказаў, цытую: «Мы ж агрэсары з Владзімірам Владзіміровичам. Усе гатовыя ў Беларусі, размаўляць маецца на ўвазе пра мір, акрамя Володзі Зеленскага». Вось як ты ўспрымаеш гэтую заяву, бо такое ўражанне, што Лукашенко намякае, маўляў, і амерыканцы гатовыя ў Менску размаўляць, але вось кепскі Зеленскі все псуе маліну, так бы мовіць. Па-першае, Лукашенко брэша, таму што адназначна ніхто не гатовы размаўляць ні ў якім Менску. Да я гэта асабіста чуў, мне здаецца, мы з табой таксама асабіста задавалі гэтае пытанне на розных канферэнцыях прадстаўнікам істэблішменту заходніх краінаў. І генералам, то бок і экспертам. Ці можна разглядаць Менск в якасці якой-небудзь пляцоўкі. Бо патрэбна, каб была адносна нейтральная пляцоўка. Менавіта. І ніхто зараз Менск в якасці такой пляцоўкі не разглядае. Таму Лукашенко брэша, але ён брэша гэта таксама в каленкоры Пуціна. Таму што вось гэтая заява пра то, што вот адзін, маўляў, Зеленскі, гэта роўна той же самы наратыў, які расійская прапаганда прасоўвае толькі ў дачыненні да гэтых перамоваў. Маўляў, все на умовы пагаджаюцца, умовы добрыя, гэта украінцы не пагаджаюцца. І Лукашенко гэта выдатна ведае. І таму ён вось гэта і транслюе, што, маўляў, это ж інтэрв'ю для расейцаў, для расійскай публікі, ён себе такім чынам ім прадае. Маўляў, глядзіце, вось мы нават дамаўляліся нібыта з іншымі пра месца перамоваў, усім гэта падыходзіць, аднаму Зеленскаму не падыходзіць. Пытанне ў тым, што з Лукашэнкам-то пра гэта увогуле ніхто не размаўляе. Але глядзі, тут ёсць як бы прыхаваная мэта. Так, ён брэша, магчыма, брэша хутчэй за ўсё, да. Але ёсць прыхаваная мэта.
зразумела, што спалучыць ролю агрэсара, а ён кажа, мы ж агрэсары, да, он з іроніяй такой кажа, што нібыта насамрэч мы ж не агрэсары, это ён агрэсар, а я-то не агрэсар, ну вы ж разумееце. Мы ж агрэсары, не можна быць адначасова суагрэсарам, а рэжым Лукашэнкі, Беларусь пад ягоным кіраўніцтвам мае надалей статус суагрэсара, хаця ён прабуе крыху дыстансавацца ад гэтага, быць агрэсарам адначасова і быць пасярэднікам у перамовах. Гэта немагчыма. Альбо адно, або другое. Але Лукашенко пробуе таким чынам паказаць, на мою думку, што ягоная пазіцыя ўсё-такі адрозніваецца ад пазіцыі Кремля, ад пазіцыі Пуціна. Так? Бо вось, акрамя таго, што ён падтрымлівае Владимира Владимировича ў вырашэнні так званага украінскага крызіса, а насамрэч вайны Расіі супроць Украіны, то ён прапановвае пляцоўку, то есть он можа і в гэтай ролі. Это не просто брехня ці нейкая шиза, да, две ролі. Ён грае як бы на сваім фартэпіяне. Але Пуцін бы гэтага таксама хацеў. То бок, ну, як для Пуціна, то выдатны быў бы варыянт у Менску нейкія перамовы. Зноў прадаць Захаду тую ж самую лухту, што нібыта вот гэта нейкі нейтральны актар, што нібыта гэта нейкі бок, які можа забяспечыць там добрыя умовы для перамоваў і, маўляў, гэта бок, які ўсіх задавальняе. Толькі зараз Захад-то увогуле ў гэтыя казкі не верыць, і мы гэта бачым у тым ліку па тым, як дыстанцуюцца ад Лукашэнкі увогуле іншыя краіны. І якім чынам ягоны рэжым успрымаецца. Што тут адназначна зразумела, што гэта расійскі проксі, без нейкай магчымасці ўвогуле прымаць сур'ёзныя самастойныя рашэнні, бо з гэтым вельмі цяжка, ну тады навошта яго яшчэ кудысьці цягнуць? Зразумела, Пуціну важна, каб глядзіце, у нас ёсць яшчэ незалежныя саюзнікі, яны ж самі ўсё. Так, але мне здаецца, як бы нам, беларусам, трэба на гэта яшчэ трошкі іначай паглядзець. Так? Ці з пункту гледжання беларускай дзяржаўнасці, нашага суверэнітэту. Вось тое, што Лукашенко прабуе крыху там падміргнуць і паказаць, што ён мае крышачку іншае бачанне, это істотна ці не? Мне здаецца, гэта вельмі істотна. Таму што в сітуацыі, калі Расія выбрала стратэгію такую, каб не падпарадкоўваць в вайсковым сэнсе суседнія дзяржавы. Это можа дзіўна прагучаць, але яны не падпарадкоўваюць. Таму што іх ресурсаў мала. Это ўжо не Расійская імперія царская і не Савецкі Саюз. Так, яны пачалі поўнамаштабную вайну супраць Украіны, аднак пачыналася яна як? Абмежаваныя сілы каля 100 000, 3 дні захапіць Кіеў, паставіць Януковіча і хутчэй за ўсё выйсці адтуль. То бок стварыць в Украіне нешта падобнае да Беларусі. Да? І вось в гэтай сітуацыі ці не важней для нас, як бы, што ён все-таки прабуе вось гэта поле для манёвру захаваць, да? І беларуская дзяржаўнасць успрымаецца, хаця б там сабе часткай нейкіх актараў у свеце, як не Расія. Гэта не Расія, хаця і дзяржава пад кантролем палітычным Расіі. А тут пытанне якраз у тым, што менавіта тое, што Беларусь не Расія, успрымаецца дзякуючы не Лукашэнку і ягоным падміргванням, а дзякуючы дзеянням беларускага народа, іхным настроем і ўвогуле тым, як гэтая воля народу і як ягоныя дзеянні прэзентуюцца ў тым ліку на міжнароднай арэне і ў тым ліку дэмакратычнымі сіламі. І мне здаецца, тут хутчэй мы гаворым пра захаванне суб'ектнасці, а фармальна беларуская суб'ектнасць ёсць, але суб'ектнасці рэжыму Лукашэнкі мы тут не бачым. І мне здаецца, вось гэта якраз у гэтым полі палягае, да, што мы можам глядзець, што Лукашенко таксама часам мусіць на гэта азірацца, але вот якраз у яго ўжо, мы бачым, што ягоныя крамлёўскія саюзнікі меркавання і не пытаюцца зачастую. Зміцер, в гэтым месцы мы поставім коску і перейдем да тэмы вот гэтых саюзнікаў, так, таму што найбліжэйшыя супрацоўнікі Владимира Путіна, яны замешаныя ў адзін з найгучнейшых скандалаў з запісанымі размовамі, маецца на ўвазе Стів Вітков, спадар Ушаковых і так далей. Паглядзім пра гэты сюжэт, і потым вось гэты Вітков-гейт мы крыху абмяркуем. Злівы, якія могуць перавярнуць хаду вайны, публікацыя Bloomberg узарвала інфармацыйную прастору. Праслуханыя размовы памочніка Пуціна, адмысловага прадстаўніка Трампа і расійскага чыноўніка паказваюць, што мірны план для Украіны пісалі ў Крамлі. І не проста пісалі, каардынавалі кожны крок. Хто слухаў і хто зліў амерыканска-расійскі дыл? Ці гэта ўнутраная вайна спецслужбаў ЗША, ці цынічная гульня Масквы? Адказы ў нашым матэрыяле.
Телефонный разговор – это фейк или действительно именно такой разговор Я был? сказал, что я с Уиткофом достаточно часто разговариваю, но суть разговоров, они закрытый характер носят, я не комментирую. Да никто не должен комментировать, собственно. Откуда у них такая информация? Прослушивать не знаю я. Не знаю, кто-то сливает, кто-то прослушивает. Пасля зліву Блумберг размоваў адмысловага прадстаўніка Трампа Уіткафа з памочнікам Пуціна Юрыем Ушаковым і размова апошняга з расійскім чыноўнікам Кірыла Дзмітравым стала канчаткова ясна. Мірны план для Ўкраіны пісалі ў Расіі фактычна на каленцы Пуціна. Але паўстае пытанне, якую журналіст задаў Ушакову на саміце ў Бішкеку. Адкуль такая інфармацыя, хто зліў? Ушаков выглядаў разгубленым і малаімаверна, што за злівам стаялі расійскія спецслужбы. Таким зливом, якщо це дійсно були росіяни, вони максимально повністю поставили себе в негативному світлі, що вони тиснуть, що вони тут впарюють ці пункти. І плюс вони максимально активно, сильно, просто в рівень 0 зрівняли репутацію свого найкращого союзника в оточенні американського президента Стіва Віткофа. Чи могли зробити це європейці? Теоретично так. Я не виключаю, але я більше схиляюся саме до американської сторони. Калі з тэхнічнага боку ўсё адносна зразумела, праслухоўваць можна двума спосабамі: узламаўшы месенджер альбо праз закладзены софт. Існуюць спецыяльныя праграмы, напрыклад, ізраільскі Celebrite ці класічна праз праслушку ў гатэлі. Але галоўнае пытанне іншае: хто мае такія магчымасці? Наўрад ці гэта былі і украінскія спецслужбы. Я думаю, що це були американці. Щось на кшталт такого собі діпстейту, тобто група людей всередині американських спецслужб, які просто яким отут стоїть пан Трамп, все, що він робить, і вони самотужки, з використанням своїх можливостей, своєї організації, зробили запис. У американців є орієнтовно 17 розвідувальних організацій різноманітних. ЦРУ, ФБР, секретна служба, Держдеп – це так само спецслужба, Міністерство енергетики – спецслужба, розвідка військово-повітряних сил, сухопутних сил, військово-морського флоту, Агенція геопросторового розвідку, космічна розвідка, Агенція національної безпеки. Як на мене, я б зупинився б тут, на цьому моменті. Ця агенція, яка володіє величезною кількістю різноманітних супутників, різноманітних датчиків, сенсорів по всьому світу, і вони можуть перехоплювати в рамках різних спеціальних програм. Сам найбільш відома – це програма «Ешелон», коли вони слухали і Ангелу Меркель, всіх. Вони можуть це робити. Перехопили цю та ще, можливо, десяток розмов і вирішили поділитися зі світом, наскільки цинічна американська адміністрація. Для адміністрації Трампа у дзеяннях Уіткафа здрады няма. Нібыта ён дзе ў інтарэсах США. Прынамсі, так пакуль што кажуць, маўляў, Трамп не ставіў задачы паляпшаць адносіны паміж Расіяй і Украінай. Мэта была палепшыць стасункі менавіта США і Расіі, чым Уіткаф і займаўся. Трамп перакананы, што менавіта так дыпламатыя вядзецца. Іначай кажучы, як вынікае з праслухоўвання, няма нічога заганнага, каб узяць з рук Дзмітрава 28 пунктаў складзенага ў Крамлі плану, прагнаць яго праз Google Translate і пакласці на стол Трампу, а пасля падсунуць публіцы ў якасці унікальнай амерыканскай распрацоўкі. Можно сказать, что Уиткоф тем самым подрывает позицию Украины. Да, подрывает. Можно сказать, что он тем самым не способствует окончанию войны в приемлемом для Украины и для других стран, ее союзников виде. Да. Но, как мы видим, очевидно, он об этом не думает, и это не в его интересах. В его интересах выполнять желание Трампа. А Трамп хочет как можно лучше и быстрее наладить отношения с Россией. И он этим занимается. Ёсць шмат спосабаў паказаць Пуціну, што ён занадта загуляўся. Дастаткова прадэманстраваць гатоўнасць да абвастрэння. Але заходнім краінам гэта не трэба. Занадта шмат рызык. Адміністрацыя Трампа з увагі на тое, што мірнае пагадненне, фактычна прадыктаванае Расіі, падлічыла, колькі можна зарабіць на ролі замірэнца. Наступным тыднем Уіткаф, нягледзячы на зліў, усё ж едзе да Пуціна. Пры гэтым бярэ з сабой і трампавага зяця Джерарда Кушнера. Бо той, на думку Трампа, кемлівы малец. Так палітыка ў руках рыэлтараў ператвараецца ў бізнес. Дмітрий, нягледзячы вось на гэтую аферу з Віткафам, так, Лукашенко заявіў, што як ніколі крызіс блізкі да рашэння. Калі сапраўды так і будзе мір,
Ці гэта азначае, што ў Беларусі будзе лібералізацыя, так? Адкруцяць гэтыя гайкі. Бо так было пасля Мінск-1 і Мінск-2. Перед 2020 годам была лібералізацыя. Ну, такая логіка падзеяў. Разрядка наступіць паміж Захадам і Расіяй, і ў Беларусі павінна быць разрядка. Што ты пра гэта думаеш? Толькі мне здаецца, што тут можна было б казаць пра такую логіку, але ніякай разрядкі паміж Захадам і Расіяй не прадугледжваецца, таму што роўна тое, з чаго мы гэтую праграму пачалі. Расейцы рыхтуюцца да вайны. І замірэнне ва ўкраіне яны будуць успрымаць як магчымасць даўзброіцца, як магчымасць узмацніць сваю лагістычную падтрымку, як магчымасць узмацніць гібридныя атакі супраць Захаду. І таму в Беларусі ні пра якое памяншэнне рэпрэсій гаворкі дакладна не будзе. Зміцер, ты реаліст ці песіміст, а я аптыміст. Дарагія сябры, вот я прапаную вам выбраць версію маю ці Змітра Міцкевіча, і калі для вас бяспечна, калі ласка, напішыце в каментарах под гэтым відэо. Што вы думаеце? Замірэнне магчымае паміж Расіяй і Украінай можа азначаць разрядку, лібералізацыю, вызваленне палітвязняў, магчымасць вярнуцца дыаспоры ў Беларусь. Ці не? Ці Расія рыхтуецца да вялікай вайны з НАТО і ніякай разрядкі не будзе. Всего вам добрага, трымайцеся, гэта быў Прасвет. До побачення.